Припинок. Аўтастанцыя Аўтазаводская. Наступны припынак. Станцыя метро Магілёўская. Наступны припынак. Станцыя метро Магілёўская. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Пабажаныя пасажыры. Са змяненнямі ў працы наземнага пасажырскага транспарту вы можаце азнаёміцца на афіцыйным сайце дзяржаўнага прадпрыемства Менсктранс www.minsktrans.by. Припынак. Станцыя метро Магілёўская. Наступны припынак. Малочны камбінат. Наступны припынак. Малочны камбінат. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Пабажаныя пасажыры. Са змяненнямі ў працы наземнага пасажырскага транспарту вы можаце азнаёміцца на афіцыйным сайце дзяржаўнага прадпрыемства Менсктранс www.minsktrans.by. Припынак. Малочны камбінат. Наступны припынак. Вялікі трасцянец. Наступны припынак. Вялікі трасцянец. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Пабажаныя пасажыры. Са змяненнямі ў працы наземнага пасажырскага транспарту вы можаце азнаёміцца на афіцыйным сайце дзяржаўнага прадпрыемства Менсктранс www.minsktrans.by. Припынак. Вялікі трасцянец. Наступны припынак. Паварот на сосны. Наступны припынак. Паварот на сосны. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Пабажаныя пасажыры. Са змяненнямі ў працы наземнага пасажырскага транспарту вы можаце азнаёміцца на афіцыйным сайце дзяржаўнага прадпрыемства Менсктранс www.minsktrans.by. Припынак. Паварот на сосны. Наступны припынак. Сокал. Наступны припынак. Сокал. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Припынак. Сокал. Наступны припынак. Барэмзіной. Канцавы прыпыначны пункт. Наступны припынак. Барэмзіной. Канцавы прыпыначны пункт. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Припынак. Барэмзіной. Канцавы прыпыначны пункт. Калі ласка, пакіньце транспартны сродак. Пабажаныя пасажыры. Пры выхадзе з транспартнага сродку не забывайце свае рэчы.